Адэсе з'явіцца вуліца Кастуся Каліноўскага. За перайменаванне яе з беларускай у гонар нашага нацыянальнага героя прагаласавалі дэпутаты Адэскай гарадской рады. Вы глядзіце аб'ектыў, з вами Юлія Лабанова, вітаю і сёння ў выданні. Хвала на адрас дыктатара. Пра што сведчаць бясконцыя кампліменты чыноўнікаў адносна прамоваў Лукашэнкі. На гэтым УНС, усебеларускім народным сходзе, гэта было заўважна, што трансфармацыя палітычнай сістэмы у культ асобы Лукашэнкі адбываецца на нашых вачах. Координацыйная рада апублікавала спісы кандыдатаў, з чым яны ідуць на выбары, ці трапіць туды Аліна Коўшык. Калі будзе гэта нармалёвая камунікацыя, то, канешне, камісія будзе пераглядаць гэтае рашэнне, і калі ўсе гэтыя нормы патрабавання будуць выкананыя, то, канешне, мы яго перагледзім. Гэта не ёсць нейкім дэмаршам, гэта не палітызаванае рашэнне, як на нас зараз там спрабуюць гэта навесіць. Украіна зноў апынулася пад ракетнымі абстрэламі розных тыпаў, пашкоджаныя энергааб'екты ў шэрагу гарадоў. ЗСУ ж паспяхова атакавала 2 НПЗ, бітумны завод і аэрадром на Кубані. Усебеларускі народны сход, што адбыўся днямі ў сталіцы, ператварыўся ў марафон пахвалы Лукашэнкі. Чыноўнікі розных рангаў і раней не стрымліваліся з кампліментамі на адрас дыктатара, але цяпер іхныя выказванні дасягнулі новага ўзроўню. Ці азначае гэта, што ў Беларусі ствараюць культ Лукашэнкі, разбіралася Кацярына Гардзеева. Александр Григорьевич, вы человек от земли. Гэта не паўночная Карэя, гэта Беларусь. Усебеларускі народны сход прадэманстраваў. Стварэнне культу асобы Лукашэнкі выходзіць на новый уровень. Простые истины, которые живут в нас. И президент это все чувствует, президент это все говорит. Меня очень тронула речь Александра Григорьевича, как обычно, до мурашек по коже. Очень сильное выступление президента, и от некоторых сказанных ими слов, которые бы сказаны прям в точку, эмоции зашкаливали. Были такие хвалебные выступы в ягоны адрес, якіх не гучала за все 30 гадоў ягонага кіравання. На этой подставе можно рабіць розныя высновы, что нейкая новая піараўская плынь з'яўляецца ў дзяржаўных медыях, у дзяржаўных установах. Стварэнне культу асобы характэрнае для аўтакратыяў і дыктатураў. Звычайна так званым правадырам прыпісваюць разнастайныя ўменні і нават звышдольнасці. Президент нашей страны не подтверждается. Вы видите, все, вот что он рассказывал и говорил, как он будет, оно так происходит. Калі гэты ўплыў ён адбываецца пастаянна, то, канешне, дыктатар, у яго гэта сама адзнака, яна пачынае расці, да? Або пачынае становіцца неадэкватнай, як мы кажам, у псіхалогіі. І той жа дыктатар, ён пачынае верыць. Сам жа Лукашенко кампліментаў нібыта не любіць. Гэта ён падкрэсліў падчас усё таго ж УНС. Может быть и так. Я этого не люблю. Вы должны в это поверить, потому что ни одного памятника и на улице транспарантов «И здравиц мою честь» вы не видели. Помнікаў Лукашэнку сапраўды яшчэ не ставілі. Затое ягоных партрэтаў намалявалі шмат. На большасці з іх ён выглядае па-геройску. Гістарычна у нас ёсць некая такая арыентацыя на больш моцную асобу. Таму создаецца культ не толькі, скажем так, сверхасобы. Гэта можа быць культ просто моцнай асобы, мацнейшай, чым усе астатнія людзі. Таму прыхільнікі Лукашэнкі нахвальваюць ягоную фізічную моц і падцягнутасць. Маўляў, нават у сталым узросце ён можа даць фору маладым. Он прекрасно еще, слава богу, выглядит, потому что молимся за него. У выніку, як культурніцкія дзеячы, так і простыя чыноўнікі маюць да кампліментаў свае бенефіты. Зразумела, што ім гэта ў нейкай ступені выгодна. Чым лепш ты яго нахваліш, тым больш, так бы мовіць, на цябе ён увагі зверне.
Пасля хвалебнага флешмобу ў гору пайшла кар'ера палкоўніка Андрэя Крываносава. Запал энергіі і рашучасці вынес яго ў палітыку. Летась военкам здароўля атрымаў пасаду сенатара. Удостоился чести и получил от главнокомандующего вооруженными силами Республики Беларусь заряд энергии и решительности, который намерен сейчас передать военнослужащим вооруженных сил Республики Беларусь. Асабістую праграму на тэлебачанні далі і рупору лукашэнкаўскай прапаганды Григорию Азаронку. Мы, конечно же, должны призывать в помощь всех святых, мы должны призывать в помощь Господа нашего Иисуса Христа и молиться за православного вождя православной Белой Руси, нашего президента Александра Григорьевича Лукашенко. Цягам апошніх гадоў не адзін Лукашенко намагаўся пабудаваць культ асобы. Ягоны сябра з дыктатарскага цэху, былы прэзідэнт Казахстану Нурсултан Назарбаев, нават назваў сталіцы дзяржавы сваім імём. Гэтая назва пратрымалася акурат да змены рэжыму. Кацярына Гардзеева, Белсат. Міністэрства гандлю ухваліла пастанову наконт змены парадку рэгулявання цэнаў. Гаворка пра пералік дакументаў неабходных гандляроў, каб атрымаць дазвол на падвышэнне цэнаў. Пастанову апублікавалі на правовым партале. Для таго, каб аргументаваць падвышэнне цаны, рэалізатар, сярод іншага, мусяць падаць у Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю эканамічны разлік і маркетынгавы аналіз, што пацвердзяць узровень адпускных цэнаў на тавары, а яшчэ адмысловы тлумачальны ліст наконт прычынаў павышэння. Пасля таго, як дзяржава актыўна ўзялася за рэгуляванне цэнаў, рэнтабельнасць гандлёвых арганізацыяў знізілася амаль на 0,5%. Прычым рэгуляванне цэнаў не спыніла іх росту. Станам на сакавік інфляцыя ў Беларусі склала больш за 2%. Гэта другое месца паводле росту цэнаў сярод краінаў Еўразійскага эканамічнага саюзу. Спісы кандыдатаў у трэці склад каардынацыйнай рады апублікаваныя. Агулам спісаў 12, пры гэтым выбарчая камісія можа неўзабаве перагледзець пастанову і дадаць да іх некалькіх прэтэндэнтаў, калі тыя выканаюць патрабаванне да рэгістрацыі. Пакуль жа пачынаецца перадвыбарчая агітацыя, што абяцаюць каманды, падрабязней Марына Яновіч. 265 кандыдатаў на ўдзел у каардынацыйнай радзе трэцяга склікання. Імаверна, дадасца яшчэ, прынамсі, адная асоба. Аліна Коўшык, якая адказвае за пытанні нацыянальнага адраджэння ў аб'яднаным пераходным кабінеце, абскарджвае адмову ў рэгістрацыі. Прычына – неадпаведнасць пададзеных звестак пашпартным дадзеным. Вы ведаеце мяне як публічная асоба, якая выступае пад імём і прозвішчам Аліна Коўшык. Так, сапраўды, гэта мае сапраўднае імя, з якімі я нарадзілася і жыву ўжо больш за 40 гадоў на гэтым свеце. Але ў беларускім пашпарце я маю яшчэ падвойнае прозвішча, якое я ніколі не выкарыстоўвала публічна. Спадарня Аліна ўважае гэтую прычыну фармальнай і нават фармалісцкай. Старшыня выбарчай камісіі Алена Прыходзька з гэткай характарыстыкай згодная. Мы кіруемся фармальным і фармалісцкім падыходам, таму што іншага падыходу, як інструмента, у нас няма. Калі мы адштурхоўваемся ад таго, што мы хочам быць незалежнымі, што мы хочам быць незаангажаванымі. На сайце зварот.онлайн з'явілася петыцыя з патрабаваннем дазволіць Аліне Коўшык балатавацца ў каардынацыйную раду. Паводле Алены Прыходзькі, гэтая захада ніякім чынам не паўплывае на пастанову выбарчай камісіі. Канчатковую пастанову ў справе Коўшык будуць прымаць па атрыманні дадатковых дадзеных. Калі яна выканае тое, што мы просім, так? Калі будзе гэта нармалёвая камунікацыя, то, конечно, камісія будзе пераглядаць гэтае рашэнне, і калі ўсе гэтыя нормы патрабавання будуць выкананыя, то, конечно, мы яго перагледзім. Гэта не ёсць нейкім дэмаршам, гэта не палітызаванае рашэнне, як на нас зараз там спрабуюць гэта навесіць, што мы там заангажаваны кімсьці. Алена Прыходзька адзначыла, што кейс Аліны Коўшык далёка не адзіны. Усе праблемы такога кшталту камісія разглядае ў працоўным парадку. З падтрыманнем спадарні Коўшык выступілі некалькі камандаў, сярод якіх кааліцыя «Каманда Латушкі» і «Рух за свабоду». Лідар гэтага спісу Павел Латушка і ягоны намеснік у кадравых пытаннях, кіраўнік руху Юрась Губарэвіч сёння зладзілі прэс-канферэнцыю, падчас якой распавялі пра сваю перадвыбарчую праграму. Адна з першых задачаў – стварыць альтэрнатыву кіраванню Лукашэнкі.
Таму што ён баіцца альтэрнатывы. Да таго часу, пакуль у нас будзе альтэрнатыва, калі мы будзем яму паказваць гэту альтэрнатыву, значыцца мы моцныя, значыцца ён будзе лічыцца з намі. І мы павінны ўзмацніць каардынацыйную раду дзеля таго, каб стварыць альтэрнатыву і дасягнуць нашай мэты незалежнай, свабоднай Беларусі. Напярэдадні онлайн-канферэнцыю зарганізавала каманда еўрапейскага выбару. Гаворка ішла пра тое, што еўрапейскі выбар для Беларусі ёсць найлепшым, асабліва ва ўмовах агрэсіўнай вонкавай палітыкі Крамля. Лідар каманды Александр Добравольскі заклікаў усіх удзельнікаў выбараў кансалідавацца дзеля агульнай мэты. На гэтых выбарах будзе выбар сапраўдны, можна будзе абраць сапраўдных прадстаўнікоў, якія будуць адчуваць адказнасць перад выбаршчыкамі. Будзе канкурэнцыя, і толькі трэба памятаць, што мы канкурэнты у такім умоўным сэнсе, бо мы ўсе па адзін бок, і ўсе мы хочам дэмакратычных зменаў. Галасаванне ў фармаце онлайн працягнецца з 25 до 28 траўня. Галасаваць дазволена і ў Беларусі, і за яе межамі. Каманда, адказная за рыхтаванне і правядзенне выбараў, абяцае рабіць усё магчымае, каб працэс быў максімальна бяспечным. Вынікі выбараў абвесцяць 8 чэрвеня, а першае паседжанне каардынацыйнай рады 3-го склікання плануюць правесці 15 чэрвеня. Марына Янович, Белсат. Злучаныя Штаты Амерыкі рыхтуюць найвялікшую партыю вайсковага абсталявання для Украіны. Яе кошт больш за $6 мільярдаў. Гэта другая партыя ўзбраення, якую Вашынгтон накіруе Кіеву пасля падпісання закону аб вылучэнні больш чым $60 мільярдаў дапамогі. Пра тое ж, як Украіна супрацьстаіць новым расійскім атакам. Александр Баразенко. 34 ракеты атаковали украинские городы, 21 сбили. У ноч на суботу расейцы атаковали Украину, скарыстаўшы розныя типы узброения: кіраваныя авіяцыйныя и крылатыя ракеты паветранага и наземнага базавання, аэрабалістыку и зенітныя ракеты системы С-300. Асноўную мішэнню зноў стали объекты энергетычнай инфраструктуры. Пашкоджаныя 4 тепловые электростанции у Днепропетровской, Львовской да Ивано-Франковской в областях. Если выводить инфраструктуру энергетическую летом, это все равно имеет крайне негативное влияние. То есть, да, никто не замерзнет здесь и сейчас, но серьезнейшие неудобства будут созданы и населению тех мест, где будут проблемы с электричеством, и украинской промышленности, и удар по экономике украинской будет здесь и сейчас. Кроме того, они еще любят, я имею в виду Кремль, озвучивать версию, что это, мол, удары возмездия. У Харькове 2 ракеты С-300, выпущенные с территории Белгородской области, трапили у психиатричную больницу. Одна из ракетаў трапила у землю при харчовым блоку лякарні. Яшчэ адная прыземлілася за некалькі метраў ад будынку аднаго з аддзяленняў, дзе былі 60 пациентов и 5 медычных працаўнікоў. Ударили ракеты, повылетали стекла. Было очень страшно. За больных, за себя. Бьют по цивильным объектам. У выніку удару пацярпела жанчына. Агулам у момант атакі на тэрыторыі лякарні былі больш за 1000 асобаў, пацыентаў і персаналу. Вы бачылі, якія былі траплянні паміж карпусамі. Гэта сапраўднае шчасце, бо калі б прыляцела ў корпусы, колькасць ахвяраў была б велізарную. Гукі выбухаў не давалі спаць і жыхарам расейскага Краснодарскага краю. Рэгіён зазнаў атаку беспілотных лятальных апаратаў. У расійскім Мінабароны паведамілі пра паспяховы перахоп ці збіццё усіх 66 дронаў. Што праўда, заявам ведомства супярэчаць гэтае відэа. Взорвали все-таки завод. Горит. Са звестак расійскага МНС у выніку атакі беспілотнікаў пацярпеў нафтаперапрацоўчы завод у Славянску на Кубані. Была пашкоджаная рэктыфікацыйная калона, пачаўся пажар. Працу прадпрыемства спынілі. 17 беспілотнікаў атакавалі і нафтаперапрацоўчае прадпрыемства каля паселішча Ільінскае. А на гэтых кадрах вынікі атакі дронаў па вайсковым аэрадроме пры станіцы Кушоўскай. Там, паводле звестак расійскага тэлеграм-каналу «Астра», ударам беспілотнікаў пашкоджаныя самалёты і склад, у якім захоўваліся модулі кіравання і карэкцыі авіабомбаў. Александр Баразенко, Белсат.
12 самолетаў, у тым ліку знішчальнікі Су-30 пераляцелі лінію дэлімітацыі марской прасторы тайваньскай пратокі. Паводле агентства Reuters, 27 красавіка Пекін аднавіў вайсковую актыўнасць паблізу вострава Тайвань. Гэта адбылося праз дзень пасля завяршэння візіту дзяржаўнага сакратара США Энтані Блінкена ў Паднябесную. Калісьці гэтая лінія служыла неафіцыйнай мяжой паміж Кітаем і Тайванем. Яе не парушалі вайсковыя сілы ніводнага з бакоў. Аднак цяпер вайскова-паветраныя сілы Паднябеснай рэгулярна накіроўваюць праз яе самалёты. Кітай заяўляе, што не прызнае існаванне лініі. Злучаныя Штаты – найважнейшы саюзнік Тайваню, нягледзячы на адсутнасць афіцыйных дыпламатычных стасункаў. Блінкен падчас візіту ў Кітай падкрэсліў крытычную важнасць падтрымання міру і стабільнасці з абодвух бакоў тайваньскай пратокі. Цяпер Тайвань сутыкнуўся з узмацненнем вайсковага ціску Кітаю, які разглядае востраў як сваю ўласную тэрыторыю. Беларускі баскетбол і надалей не пабачыць міжнародныя арэны. На паседжанні Цэнтральнага бюро Міжнароднай федэрацыі баскетболу пастанавілі працягнуць адхіленне нацыянальных федэрацый у Беларусі і Расіі. Бан будзе дзеяць прынамсі да канца года. Гэта азначае, што беларускія і расійскія каманды не змогуць прымаць удзел у спаборніцтвах, што адбываюцца пад эгідай Міжнароднай федэрацыі баскетболу. У сакавіку 2022-го, пасля поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, арганізацыя пастанавіла не дапускаць беларусаў і расейцаў на Кубак свету. У сваю чаргу Расія пастанавіла зладзіць гульні дружбы, што стартуюць сёлета 15 верасня ў Маскве і Екатеринбургу. У іх праграме прысутнічае баскетбол, беларусы таксама запрошаныя. І пераходзім да актуальнай гастранамічнай тэмы. З надыходам вясны беларусы традыцыйна выязджаюць на прыроду, каб прыгатаваць шашлыкі і пабавіць час у прыемнай кампаніі. Наш карэспандэнт выправіўся на грыляванне разам з дыетолагам, каб распавесці, як смачна паесці і пры гэтым не нашкодзіць здароўю. Шашлык не проста страва, а цэлая традыцыя, якая зрабілася часткаю кулінарнай культуры беларусаў. З надыходам вясны свой мангал дасталі і мы. Ды раскажам вам, як прыгатаваць смачную страву з дымком без шкоды для здароўя. І ў гэтым нам дапаможа прафесіянал. Алеся, прывітанне. Привет. Для ўдалага паходу на шашлыкі трэба некалькі асноўных прадуктаў. Іх спіс можа быць вельмі шырокі. Взяли мясо, курицу. Нам понадобятся обязательно овощи, мы их тоже замаринуем и пожарим, и грибы туда же. Вот. Масло, кефир, горчица, соль, ну и любые приправы по вкусу. Каб ашчадзіць час, лепей падрыхтаваць прадукты загадзя, памыць садавіну і гародніну, а таксама замарынаваць мяса. Існуе мноства марынадаў, кожны з якіх надае мясу свой унікальны смак. Я тут предпочитаю не использовать масло, там, майонез, что такое жирное. Тем более, если мы берем свинину, то она уже как бы заведомо жирнее, чем курица, например. Вот, поэтому можно взять кефир, натуральный йогурт, минеральную воду, лимонный сок, что-то такое. И любые специи. А каб зрабіць прыём ежы збалансаваным, трэба дадаць яшчэ некалькі простых прадуктаў. Нам желательно добавить еще какие-то злаки, углеводы. Это может быть хлеб, это может быть картошка в мундире, например, легко. И это много овощей. Съешь радугу, такое правило. Чем больше цветов овощей набираешь, тем лучше, тем больше получаешь полезных всяких витаминов, минералов и так далее. Пакуль загатоўкі даходзяць, распаліваем вогнішча. Частку гародніны прыгатуем на адкрытым агні, баклажаны і цукіні, а таксама грыбы. Паводле эксперта, самы карысны спосаб прыгатавання мяса – варэнне або запяканне. Это не мнение, это доказанный факт, что мясо, которое жарится на огне, на открытом огне, имеем в виду там, на костре, оно является канцерогенным, оно вредно для здоровья. В принципе, и не только на огне, любое жареное мясо, оно не совсем полезно. Аднак шкода ад смажанага мяса будзе невялікай, калі есці яго рэдка, на адрозненне, напрыклад, ад алкаголю, якога лепш зусім не ўжываць. Нету ни одного исследования, которое показывает, что алкоголь полезен для здоровья. Все рассказы про то, что там стакан вина или стакан пива это полезно, это абсолютная ложь.
Все исследования показывают совсем другое. Алкоголь вреден для здоровья. Он вызывает громадное количество заболеваний. Шашлычок под коньячок. Это сила. Перад тым, як адправіцеся на шашлыкі, памятайце і пра пажарную небяспеку. Разводзьце агонь толькі ў адмыслова прызначаных месцах. Гатаванне на адкрытым агні – гэта найперш магчымасць бавіць час са сваімі роднымі і блізкімі. Кіруйцеся гэтымі простымі правіламі, і яны дапамогуць вам захаваць не толькі свой настрой, але і здароўе. Андрей Сульжыц, Белсат. Идеальный белорусский шашлык. У гэтую нядзелю ініцыятыва Белпол у супрацы з Белсатам выпусціць сенсацыйнае расследаванне, у якім распавядзе пра схемы, дзякуючы якім Лукашенко і набліжаныя да яго асобы набіваюць свае кішэні. Гаворка пра розныя аферы на сотні мільёнаў долараў, у выніку якіх беларускі бюджэт губляе мільярды. 2020 год. Лукашенко на свае вочы пабачыў, што ў любую хвіліну можа страціць уладу. Дыктатар пастанаўляе задбаць пра тое, каб на пенсіі яму хапала ўсяго. Нават калі гэтую пенсію давядзецца дажываць не ў Беларусі. Схемы на мільярды долараў, якія рэалізуюцца коштам народнай уласнасці. Новая ценявая карпорацыя, у якую патаемна пераводзяць лаяльных чыноўнікаў. Упершыню ў гісторыі факты пра замежныя актывы дыктатара Лукашэнкі. У гэтую нядзелю о 20-й гадзіне у праграме «Тыдзень» на Белсаце і на YouTube-канале ініцыятывы Белпол. Не пропустите! Будет очень интересно. Гэта ўся інфармацыя ў аб'ектыве на сёння. З вами была Юлія Лабанова. Зычу спадарству добрага вечара і спакойных выходных. До сустрэчы на Белсаце.